Информационная служба телерадиокомпании «Гомель» протягивает свою работу в эфире. У студии працуе Евген Павловец. Добрый вечер. Глядите в этом выпуску. У Гомельском центре стандартизации, метрологии и сертификации сегодня прошел день открытых дверей по пытаниях якости будовничных материалов. Сегодня завершилась поездка по Гомельской области американского фотографа и журналиста Филиппа Гроссмана. В областным драматичном театре отбылся юбилейный вечер народной артистки Республики Беларусь Людмилы Корховой. Зараз об этом іншым больш падрабязна. У Гомельском центре стандартизации, метрологии и сертификации сегодня прошел день открытых дверей. На сустрэчу запросили представников будаўнічай галіны. Абмяркоўвалі тему ўвядзення новых тэхнічных нарматываў і апошніх змяненняў паказчыкаў якасці прадукцыі. Як правяраюцца будаўнічыя матэрыялы, даведаўся Дмітрый Котаў. Тэхналагічная дысцыпліна, якасная сыравіна і сучаснае абсталяванне – гэта асноўныя фактары дасягнення поспеху ў любой справе, тым больш на будаўнічых прадпрыемствах. Дзень якасці ў цэнтры стандартызацыі, метрологіі і сертыфікацыі – гэта магчымасць для прадстаўнікоў будаўнічай галіны азнаёміцца з новымі тэхнічнымі нарматывамі, задаць хвалюючыя пытанні, знайсці рашэнне існуючых праблем. Дыялог атрымаўся пазнавальным. Мы, как Центр стандартизации, метрологии и сертификации, как продолжение всей системы стандартизации Республики Беларусь, продолжаем то, чем мы должны заниматься. То есть, как продолжение, мы работаем с предприятиями в области качества. Это в первую очередь в области испытаний продукции. Кожны вытворца зацікаўлены ў тым, каб яго прадукцыя была запатрабаваная, але ў першую чаргу яна павінна адпавядаць стандартам якасці. Будаўнічыя матэрыялы праходзяць праверку ў спецыяльным выпрабавальным цэнтры, які атрымаў акрэдытацыю 2 гады таму. Найноўшае абсталяванне дазваляе правесці падрабязную тэхнічную дыягностыку. Можна ўбачыць, напрыклад, як дэфекты шчэбню, так и готовых дверных и оконных блоков. Испытания проводим образцов, которые отбирает орган по сертификации, и затем заказчик нам с органом по сертификации предоставляет их для испытания. Испытания мы стараемся проводить в сжатые сроки, но дело в том, что испытания сами по себе трудоемкие, и может испытание доходить до 3 дней на само испытание. Пасля завяршэння праверкі ў выніку яе станоўчага зыходу заказчык мае права на атрыманне сертыфіката для далейшай рэалізацыі прадукцыі. Калі вынік адмоўны, такія тавары адпраўляюцца на дапрацоўку. І такім чынам выключаецца магчымасць таго, што неякасныя прадметы гандлю трапяць да спажыўца. Дмітрый Котаў, Максим Славін, телерадиокомпания «Гомель». Мобильная группа при Гомельском гарвыканкаме сегодня проверила один из объектов унитарного предприятия «Гомель Аблдарбуд». Сярод асноўных выяўленых недахопаў, парушэнні дысцыпліны і адсутнасць кантролю за сітуацыяй заховай працы. Удзел у рэйдзе прынялі і нашы корэспандэнты. На аб'ект па вуліцы Докутовіч у Гомелі мабільная група прыязджае за 20 хвілін да пачатку працоўнага дня. Світанне толькі пачынаецца, але і пры такім асвятленні бачна галоўнае. На пляцоўцы, дзе знаходзіцца тэхніка, спецыялізаванае прафесійнае абсталяванне і бытоўкі, няма вартаўніка. Калі меркаваць па тым, што ва ўсіх бытавых вагончыках печкі халодныя, не было яго, верагодна, і ноччу. Нешта ўкрасці ці зліць з машын паліва для злачынцаў не прадстаўляе ніякіх праблем. Есть вопросы сохранности государственного имущества, есть вопросы к специалистам, которые непосредственно занимаются охраной данного объекта, и есть вопросы как производственной, так и технологической дисциплины. Да пачатку працоўнага дня на пляцоўцы з'яўляецца толькі адзін чалавек. Астатнія прыходзяць хто праз 5, а хто і праз 15 хвілін. На гэтым участку працуюць рабочыя адразу з некалькіх раённых дарожна-будаўнічых арганізацый. Але гэта не значыць, што дырэктыва нумар 1 аб узмацненні дысцыпліны тут не дзейнічае. Пасля правядзення больш дэталёвай праверкі члены мабільнай групы агучваюць яшчэ некалькі выяўленых парушэнняў. Забота о рабочих. Бытовка не отапливается. Как переодеваться? Потом здесь по округе смотрим складирование материалов. Все хаотично навалено. Усе заўвагі будуць абагульнены і накіраваны для разгляду ў Гомельскі гарвыканкам. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Протягиваем выпуск. Сегодня завершилась поездка по Гомельской области американского фотографа и журналиста Филиппа Гроссмана. По яе выніках Филипп мяркуе зрабіць фотовыставу і змонтировать документальную стужку об жыцці беларусаў на постчарнобыльскіх тэрыторыях. Олег Сенцюров поцікавіўся думкамі аб убачаным. Аб неабходнасці адкрыцця спецыялізаванай медыцынскай установы на пацярпелых тэрыторыях пачалі казаць практычна адразу пасля катастрофы на Чарнобыльскай атамнай станцыі. Але так здарылася, што цэнтр, які прызначаўся і для расіян, і для украінцаў, будавалі выключна беларусы. У 2003 годзе ён прыняў першых пацыентаў.
У гісторыі гэтай клінікі часта сустракаецца слова «упершыню». Новые аддзяленні, высокатэхналагічныя аперацыі, дыягностыка і ранняе выяўленне захворванняў. Толькі адны генетыкі РНПЦ за апошнія 7 гадоў атрымалі 60 сертыфікатаў на вынаходніцтве. Гэта значыць, што раней нічога падобнага ў свеце не было. Ваше оборудование, которое есть в госпитале, оно конкурентоспособно действительно, то есть такое не везде можно в Америке найти. Сярод узнагарод Рэспубліканскага цэнтра радыацыйнай медыцыны і экалогіі чалавека прэмія ўрада Беларусі за дасягненне ў галіне якасці. Гэта першая падобная прэмія, уручаная установе аховы здароўя. Дарэчы, сярэдзіны 90-х тут рэалізуецца амерыкана-беларуская праграма па аказанні дапамогі пацярпеламу насельніцтву. У яе рамках было абследавана каля 280 тысяч дзяцей, 12 тысяч з якіх з выяўленымі паталогіямі узялі на асаблівы кантроль. З улікам таго, што наступствы чарнобыльскай катастрофы маюць доўгатэрміновы характар, іх ліквідацыя будзе працягвацца яшчэ не 1 год. Праўда, цяпер прыярытэты змяніліся. Галоўная ўвага социально-экономическому развитию регионов. И как пример я вам могу привести, у нас сейчас в Твердковском районе, это одна из наших пострадавших территорий, в Хаче строится огромнейшая птицефабрика, огромнейшая, несколько этапов его строительства. Это будет такой комплекс на 20 тысяч голов птицы, это просто будет великолепно. Это тоже чернобыльская территория. Палецкий державный радыацыйна-экалагічны запаведнік, Веткаўскі, Брагінскі, Хонінскі районы і город Гомель. Філіп Гросман кажа, што праграма аказалася вельмі насычанай, але ён паспеў шмат чаго даведацца аб нашай краіне. Уражанні выключна станоўчыя. У Злучаныя Штаты ён вязе каля 3000 фотаздымкаў. Праўда, для маштабнай выставы гэтага ўсё ж такі недастаткова, а таму Філіп Гросман плануе прыехаць у Беларусь яшчэ раз. Когда я начинала этот проект, я начинала с определенной идеей. Хотелось найти какую-то идею, то есть найти, встретиться с людьми, попутешествовать. И когда я приехала в Беларусь, следует отметить то, что я заметила, что Беларусь не следует идентифицировать с Чернобылем настолько однозначно, потому что это страна, люди, заводы и вся инфраструктура достаточно развита. И можно сказать, что Беларусь не под Чернобылем. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Сёлета спаўняецца 90 гадоў з дня нараджэння акадэміка Мікалая Пісарэнкі, заснавальніка беларускай навукова-педагагічнай школы і першага рэктара Беларускага гандлёва-эканамічнага універсітэта спажывецкай кааперацыі. Менавіта гэтай падзеі быў прымеркаваны маштабны міжнародны форум з удзелам вядучых навукоўцаў з краін блізкага і далёкага замежжа. Якія пытанні разглядаліся падчас другіх пісарэнкаўскіх чытанняў, даведаліся нашы корэспандэнты. Ва універсітэце перакананыя, інавацыйнае развіццё павінны ісці рука аб руку з традыцыямі беларускай навуковай думкі. А шырокае міжнароднае прадстаўніцтва на пісарэнкаўскіх чытаннях сёлета мае пад сабой вельмі сур'ёзнае абгрунтаванне. У верасні гэтага года ў Казахстане была падпісана дэкларацыя аб супрацоўніцтве кааператыўных ВНУ дзяржаў-удзельніц СНД па стварэнні сеткавага універсітэта «Кааперацыя», куды ўвайшлі вядучыя расійскія, украінскія і беларускія ВНУ, а таксама прадстаўнікі ад Малдовы, Казахстана і Таджикистана. Когда мы объединяемся, мы объединяем интеллектуальные потенциалы, и это позволяет нам идти по пути инновационного развития всем вместе. Потому что сетевой университет «Кооперация» в настоящее время объединяет около 50 тысяч студентов и около 5000 ведущих специалистов, преподавателей, сотрудников, которые работают в сфере кооперативного образования. Падчас канферэнцыі разглядаліся актуальныя пытанні ў сферы таварнага звароту і ўдасканалення падрыхтоўкі будучых спецыялістаў у галіне таваразнаўства. Таксама на парадку дня глобальныя пытанні эканамічнага развіцця краін-удзельніц і неабходнасць далейшага навукова-педагагічнага супрацоўніцтва. Што яшчэ немалаважна, умацоўваюцца прафесійныя сяброўскія адносіны паміж ВНУ. І гэта ў самай бліжэйшай будучыні дасць свае вынікі. Юлія Харошына, Настасья Кучынская, Дмітрый Радзянка, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомельскім абласным драматычным тэатры адбыўся юбілейны вечар народнай артысткі Рэспублікі Беларусь Людмілы Корхавай. За высокі прафесіяналізм і асабісты ўклад у развіццё тэатральнага мастацтва ў 2001 годзе яна была ўзнагароджана нагрудным знакам Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь, а ў 2005 галоўным прызам Беларускага саюза тэатральных дзеячаў «Крыштальная паўлінка». Ва ўрачыстай святочнай атмасферы з днём нараджэння вядучага майстра сцэны Людмілу Корхаву віншавалі калегі і прыхільнікі яе творчасці. Падрабязнасці ў сюжэце Веранікі Варашылінай.
Свой юбилей народная артыстка Республики Беларусь Людмила Корхова по традиции сустракае на сцене. Спектакль «Шароўны сон» пераносіць гледачоў у атмасферу другой паловы 19 стагоддзя. У правінцыяльны гарадок, які з'яўляецца цэнтрам плётак, чутак, інтрыг, жаночых войнаў за першынство ў грамадстве. У пастаноўцы задзейнічаны прызнаныя майстры Гомельскага абласнога драматычнага тэатра. Народная артыстка Беларусі Людмила Корхова іграе энергічную і прагматычную даму Марыю Александровну Маскалёву, якая спрабуе выдаць сваю дачку за састарэлага князя. Камічнае прадстаўленне з удзелам таленавітых акцёраў дорыць гледачам яркія эмоцыі і ўражанні. За амаль паўстагоддзя службы гомельскай сцэне Людмила Корхова сыграла каля сотні роляў класічнага і сучаснага рэпертуару. Многія сталі значнымі мастацкімі з'явамі і ўсе засталіся ў памяці. У меня как бы знаковые роли. Это королева Бонна, это Владимир Роспачи по Короткевичу и она же «Смерть». И это была такая у меня работа, где я королева Бонна, и потом я выходила абсолютно. Одевали такой лысый на меня парик, а потом я была «Смерть». Потом «Леди Гамильтон». Я очень любила этот спектакль. Из самых таких психофизических, затратных работ это была «Медея». Людмила Корхова – яркая непараўнальная актрыса, якая не боится на сцене экспериментов и импровизации. Яна ўжываецца ў сваёй ролі, дэманструе высокі ўзровень акцёрскай ігры і пры гэтым заўсёды вельмі тонка адчувае калегаў-партнёраў. А аматарам высокага мастацтва Людмила Корхова заўсёды дораць толькі самыя шчырыя эмоцыі і пачуцці. Природа Людмилы Константиновны, она очень живая. Она очень подвижная, она очень и взрывная. Эпитетов много можно придумать, понимаете? Но сама по себе природа, она ведь тоже может и быть обречена. Она поддержана трудом и добросовестным отношением к делу, чего у Людмилы Константиновны не отнять. Падчас юбілейнага вечару ва ўрачыстай святочнай атмасферы з днём нараджэння Людмілу Корхову віншавалі калегі і прыхільнікі яе творчасці. У адрас вядучага майстра сцэны было зачытана віншаванне ад прэзідэнта нашай краіны, а таксама абласных і гарадскіх уладаў. Кветкі, шчырыя словы падзякі і пажаданняў, яскравыя музычныя нумары. У гэты вечар у гомельскім драмтэатры было па-асабліваму душэўна, але не шматлюдна, бо тут сабраліся толькі самыя родныя і блізкія людзі, верныя сябры па творчым цэху і жыцці. Між тым Людмілу Корхову цэніць і паважаюць не толькі калегі за высокі прафесіяналізм і асабісты ўклад у развіццё тэатральнага мастацтва. У 2001 годзе яна была ўзнагароджана нагрудным знакам Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь, а ў 2005 галоўным прызам Беларускага саюза тэатральных дзеячаў «Крыштальная паўлінка». Сёння на Гомельшчыне Людмила Корхова адзіная народная артыстка Беларусі ў сферы тэатральнага мастацтва. Праца для яе сэнс жыцця, а таму і пажаданні маладым акцёрам адпаведнае. Идти не за внешней формой в театре, а за внутренним содержанием и более глубоким. Потому что я вообще, в принципе, я за духовный театр, психологически, интеллектуальный. Чтобы человек, придя в театр, он поработал душой. Сердце должно биться, сочувствовать, сопереживать, страдать, любить, радоваться. Вероніка Варашыліна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». І аб спорце. У чэмпіянаце Беларусі па міні-футболе прайшла трэця рэгулярнага сезону. На верхнім радку турнірнай табліцы зараз знаходзіцца гомельская каманда ВРЗ. У 10-м туры вагонарамонтнікі на выездзе абыгралі сталічнае «Дынамо» БНТУ. У зоне плэй-офф знаходзіцца і іншы гомельскі клуб БЧ. У мінулым туры чыгуначнікі прымалі на сваім поле сталічны «Мапід». Сустракаліся суседзі па турнірнай табліцы. Да матчу будаўнікоў і чыгуначнікаў раздзяляў усяго 1 бал. Першы тайм прайшоў ва ўзаемных атаках і без забітых мячоў. Гульня наогул не абяцала галявога багацця. Усё мог вырашыць 1 гол. На 31-й хвіліне чыгуначнікі дапусцілі першую сур'ёзную памылку ў абароне. Падчас розыгрышу вуглавога гамельчане не ўсашылі за Грыцуком, а той скарыстаўся пасам партнёра. 1-0 Мапід павёў. Чыгуначнікі кінуліся ратаваць матч. Галкіпер саступіў месца на пляцоўцы палявому гульцу. Аднак да галявога удару справа так і не дайшла. А вось Мапід скарыстаўся слабымі месцамі, якія ўзніклі ў абароне саперніка. Кропку на 40-й хвіліне паставіў Селівончык. 2-0 перамога Мапіда. Гэты і іншыя навіны вы можете знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі працаваў Яўген Паблавец. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.